сувязь з радзімай, з родным домам, бацькамі, самая моцная і незабыўная сувязь. Як сувязь гадоў для часу, як шлюбны рушнік для маладых, як успаміны дзяцінства для дарослага, такім быў і я. Дзіцём вёскі, дзіцём прыроды. Толькі ўсё больш туліўся да рэчкі. Сярод цесных вясковых вуліц мне, як і бацьку зямлі, не хапала прастору. А там я ляцеў да птушак, уздымаўся над ракой. Дарэчы, і галоўная рэчка нашага краю таксама злучае мо якія шляхі зносін, мо гандлёвыя стасункі, а мо проста згуртавала ля сябе прыгожыя краявіды. Мабыць, нездарма старажытныя насельнікі так яе і назвалі – Случ. А потым і на наш павятовы горад гэта назва перайшла – Случэск, Слуцк. Вакол лагоднай рэчкі, у адрозненне ад яе ціхай плыні, бурліла жыццё. Пісалася ў нашых мясцінах гісторыя далёка не мясцовага значэння. То спачатку горад быў удзельным у цяні знатнага Турава, потым унук і цёзка Владзіміра Манамаха вывеў яго да новых вяршынь. Цяжкай была тая шапка моцнага княства. Уладарыць у якім за гонар палічылі Алелькавічы з роду Альгерда. Заззяў у промнях велічы старажытны Слуцк. Тое падкрэслівала і магдыбургскае права. Слуцк атрымаў яго адным з першых сярод беларускіх гарадоў. Горад, што трапіў у спадчыну аднаму з знакамітых ліцвінскіх родаў, зрабіў яго вядомым ва ўсёй Еўропе. Толькі пасля гэтага аб радзівілах загаварылі як аб славутых магнатах, аб Слуцку як аб цэнтры. Нават вядомы маскоўскі дыпламат Карабейнікаў не хаваў узнёслых эпітэтаў. Слуцк быў горадам Менска большы і лучшы цэнтр. І не толькі рэлігійна-палітычны, культурна-адукацыйны. І насамрэч яго ўладальнікі дбалі не толькі аб асабістай раскошы і бяспецы, узводзячы умацаваныя муры, выхаванні. Слуцкая гімназія першая на тэрыторыі сучаснай Беларусі і адзіная са старажытнейшых школ, што працягвае ўжо 4 стагоддзі глядзець сваімі вокнамі-вачніцамі наперад у будучыню. Такую памяць пакінуў аб сябе адукаванейшы сярод шляхты, набожнейшы сярод вернікаў і лагоднейшы да сялян род Алелькавічаў. Адышоўшы ў нябыт гісторыі, пакінуў след не толькі на вуліцах Слуцка, у людской памяці. Бо ў вушах гэтых шляхцічаў звінела не срэбра і золата, а мелодыі дабрыні. Шчасныя тыя, што плачуць, бо яны суцешацца. Гэтыя словы заўжды суцяшалі маленькую Сафію. Нездарма бацькі далі такое імя – Сафія, мудрагелістасць. А вось парадавацца яе розумам лёс магчымасці не даў. Нават і году не пражылі ў шлюбе Юрый і Кацярына Алелькавічы. Кажуць, іх атруцілі. Бо ў тыя часы маладыя і здаровыя заможныя князі па-іншаму не паміралі. А вось у сквапных родзічаў часу на немаўля не было. Усё пералічвалі грошай самай багатай нявесты вялікага княства літоўскага. Яна цягнулася да апекуноў, не хапала бацькоўскай любові і пяшчоты. Хаткевічы ўзаемнасцю не адказвалі. Адзіным, хто не адштурхнуў маленькія ручкі дзяўчо, быў Бог. І праваслаўныя святары. Мабыць, яе паслаў Усявышні. Калі да статуса дзяўчынкі дабавіцца і ўзрост, то Сафія Алелькавіч стане надзейнай апорай праваслаўя ў час гэтай д'ябальскай вуніі. Удумалі аб'яднаць праваслаўе з каталіцызмам. А мо святары без хітрынак дапамаглі сіраце спасцігаць ісціну.
суцяшалі яе, інакш дзяўчынка не магла і думаць. Светлая душа, як бацька. Князі сатурэнняў баяліся. Пры Кіеўскай Русі туды мог адправіць узбунтаваўшыся народ. Зараз сквапныя суседзі, толькі дай слабіны. Юрый сутарэнняў не баяўся. Ішоў сюды, каб мала хто бачыў, і замест княжацкай ратнай справы сеяць смерць на полі бітв. Ён нібы аратый засяваў зярняткі ведаў. Самых што ні на ёсць правільных перапісваў свяшчэннае пісанне, акружэнне не разумела гэтага. Смела папракала, бо ведала, князь не злы, нават занадта лагодны, помсціць не будзе. А Лелькавічы не з такіх. Калі вось ворагам, татарам асабліва, Настасья Слуцкая дыху не давала. Нават свайго задзіру Міхаіла Глінскага розуму навучыла. А вось прапраўнук вучэннем сапраўдным заняўся, вырашыў не сілай зброі, а сілай божскага слова удзейнічаць на людзей. Князі трышку падсмейваліся, маўляў, замест таго, каб вотчыну ўмацоўваць, духоўны занятак выбраў. Крэмзае сабе па паперы, а княства ўсё роўна умацоўваецца. Мо яму, набожнаму, Бог дапамагае. Князёў дбайных воінаў было шмат на зямлі беларускай, таму не пра ўсіх памяць захавалася. Аб Юрыю Алелькавічу засталася ў слуцкім Евангеллі. А больш рэлігіі уславляла і Сафія Слуцкая. За набажэнствамі яна аддавалася малітве, потым дабрачыннай дзейнасці, дапамагаць хворым, раздаваць грошы бядноце. Часу на ўспаміны амаль не было. То і добра, бо надта горкія яны былі у сіраты. Нялёгка жылося да паўналецця. Калі з'явіўся Януш Радзівіл, адчула дзяўчына ўсю паўнату жыцця, як вясной дыхала на поўныя грудзі. Ды за нікчэмнага маёнтка апякун Хаткевіч адмовіўся выдаваць багатую нявесту. Мо ўсё і абышлося, калі б абражаны кавалер не быў сынам з самаго віленскага біскупа Крыштафа Перуна. Так з радзівіламі яшчэ ніхто не абыходзіўся. Кажуць, страшэнную бойку паміж магнатамі намагаўся спыніць кароль, а атрымалася сваімі малітвамі Сафіі. Не хацела прыгажуні нават, каб за яе шчасце пралівалася кроў. Усё вырашылася мірна. Хаткевічы саступілі. Здавалася б, вось яно, шчасце. Ды не. Зараз яна моліць Усявышняга аб міласці да мужа, і зноў Літва пайшла вайной на Масковію. У Сафіі свая бітва. Кволая маладая жанчына стане на абарону ганімых адзінаверцаў. Памятае навуку свяшчэннікаў з дзяцінства. Не даваць магчымасць лаціне уладарыць над праваслаўем. Не, яна не лялька ў руках палітыкаў ад духавенства. Яна асэнсвае свой шлях. Слуцкія землі назаўжды застануцца аплотам веры яе прашчураў Алелькавічаў. А яна, Сафія Слуцкая, нязгасная зорка на шляху яе нашчадкаў.
Шмат чаго пакінуў слуцкі край. Нават тое, з чым у свеце атаясамліваюць усю Беларусь. То слуцкія паясы. Спачатку сярод саматужных майстэрняў былі персы і туркі. Так палічыў адзін з радзівілаў. Лепей з-за свету прывозіць майстром, чым купляць там іх вырабы. Таму шырокія тканіны атрымоўваліся на лад персідскі. Потым за станкі князь пасадзіў мясцовых жыхароў. Ткацтва на Случчыне са старажытных часоў і адносіліся да яго як да мастацтва. Тады заміж усходняга ўзора з'явіліся кветкі радзімы, васількі, а самі паясы сталі вельмі хутка расходзіцца. Нягледзячы на вялікі кошт, 100 срэбраных. На манер слуцкіх сталі вырабляць паясы і іншыя майстэрні Рэчы Паспалітай. Але ж слуцкія мелі два вонкавых выгляда, і тады здавалася, што ў пакупніка ажно два паясы. Падпаясвацца можна было то з аднаго, то з другога боку. Што да вытворцаў, то ў якасці яны не хітрылі. 2-4метровыя паясы аздаблялі золатам і срэбрам. За год фабрыка вырабляла не больш за 200 адзінак. А вось рабілася гэта мужчынскімі рукамі. То ўжо паэт рэчаіснасць аб малюнках на паясах з найбольш блізкімі роднаму сэрцу краскамі аздобіў жаночай працай. І цягам доўгія часіны, дзявочыя забыўшы сны, свае шырокія тканіны на лад персідскі ткуць яны. Зорах сузор'я выбітных прадстаўнікоў нашага краю згасла, але ж не знікла. Іх справы арыенцір да сапраўдных учынкаў. Іх дасягненні наш гонар. Святло, як покліч на нашых нязведаных дарогах. То наканаваная вечнасцю повязь зямлі беларускай.